Пасля, калі мы больш уведалі, пачалі думаць, што рабіць, як уратавацца. Цяпер, змірыўшыся з думкаю, што гэта не на год, не на два, а на шмат пакаленняў, пачалі ў думках вяртацца назад, перагортваць староначку за староначкай. Гэта здарылася ноччу, з пятніцы на суботу. Раніцою ніхто ні пра што не здагадваўся, выправіла ў школу сына, муж пашоў у цырульню, гатую абед. Муж неўзабаве вярнуўся. Слухай, на атамнай нейкі пажар. Загад не выключаць радыё. Добра? А я ж забылася сказаць, што мы жылі ў Прыпяці побач з рэактарам. Дагэтуль перад вачыма ярка-малінавая зарва. Рэактар, ведаеце, неяк знутры аж свяціўся. Гэта быў не звычайны пажар, а нейкае, свячэнне, прыгожае. Нічога падобнага я ў кіно нават не бачыла. Увечары людзі высыпалі на балконы, у кого не было, ішлі да сяброў, да знаёмых. У нас 9-й паверх, выдатная бачнасць была. Выносілі дзяцей, падымалі на руках. Паглядзі, запомні, якая прыгажосць. Ой, гэта людзі, якія на рэактары працавалі. Інжынеры, рабочыя, настаўнікі фізікі. Стаялі ў гэтым чорным пылі, размаўлялі, дыхалі, любаваліся. Сёе-тое за дзесяткі кіламетраў праязджаў на машынах, веласіпедах, каб паглядзець. Мы не ведалі тады, што смерць можа быць такой прыгожай. Але я б не сказала, што ў яе адсутнічаў пах. Не весновы, не асенні пах, а штосьці зусім іншае. І гэта не пах зямлі быў. Першыло ў горле, у вачах слёзы самі па сабе. Я не спала ўсю ноч і чула, як тупалі наверсе суседзі. Таксама без сну. Нешта яны там перацягвалі, стукалі, можа быць, рэчы пакавалі. Глушыла галаўны боль цытрамонам. Раніцою, як развіднелася, агледзелася вакол. Гэта я не зараз прыдумала, не пасля, я тады адчула, штосьці не так, штосьці змянілася. Назусім. У 8 раніцы па вуліцах ужо хадзілі вайскоўцы ў супрацьгазах. Калі мы ўбачылі на вуліцах горада салдаты і вайсковую тэхніку, мы не спалохаліся. Мы, наадварот, неяк супакоіліся, што калі армія прыйшла на дапамогу, то ўсё будзе нармальна. Ой, наша свядомасць тады яшчэ не ўкладвалася, што мірны атам можа забіваць. Што чалавек бессильны перад законамі фізікі. Внимание, внимание! Внимание, внимание! Па радыё ўвесь дзень аб'яўлялі, што каб рыхтаваліся да эвакуацыі. Павязуць на 3 дні. Памыюць, правераць там. Дзецям сказалі абавязкова ўзяць з сабой падручнікі. Муж усё ж такі паклаў у партфель дакументы і нашай весельнай фатаграфіі. А я адзінае, што прыхапіла, гэта газовую хусцінку на выпадак кепскага надвор'я. З першых дзён адчулі, што мы чарнобыльцы. І цяпер мы ўжо асобны народ. Аўтобус, у якім нас везлі, спыніўся на ноч у нейкай вёсцы. Людзі спалі на падлозе ў школе, ў клубе, няма дзе прыткнуцца. І адна жанчына запрасіла да сябе. Пойдзем, я пастелю вам на ложку. Шкода вашего хлопчика. Ты здурнела! Яны ж заразныя! Калі мы перасяліліся ўжо ў Магілёў, і сын пашоў у школу, у першы ж дзень ён прыбег дадому з плачам.
Яго пасадзілі разам з дзяўчынкай, а тая не хоча, бо ён радыяцыйны. Быццам бы калі з ім сидзець, дык можна памерці. Сын вучыўся ў 4 класе, і так атрымалася, што ён адзін чарнобыльскі быў у гэтым класе. Яны ўсе яго баяліся, называлі светлячком. Я так тады спалохалася, што ў яго гэта хутка скончыцца дзяцінства. Мы выязджалі з Прыпяці, а насустрач нам ішлі вайсковыя калоны. Бронетэхніка. Вось тут стало страшна. Але мяне не пакідала дзіўнае адчуванне, што гэта ўсё адбываецца не са мной, а з іншымі. Сама плакала, шукала харч, начлег, абдымала, супакойвала сына, а ўсярэдзіне нават не думка, нейкае заўсёднае адчуванне. Я глядач. Толькі ў Киеве нам выдалі першыя грошы, а купіць на іх нічога не можна. Сотні тысяч людзей паднялі з месца, ўсё скуплена, з'едзена. У многіх інфаркты, інсульты, проста там, на вакзалах, у аўтобусах. Мяне ўратавала мая мама. За сваё доўгае жыццё яна не раз пазбаўлялася хаты, нажытай маёмасці. Першы раз яе рэпрэсавалі ў 30-е гады. Забралі ўсё: карову, коня, хату. Другі раз пажар, толькі мяне выхапіла з агнём. Трэба перажыць, суцяшала. Мы ж жывыя. Ой, вспомнила, сидим у аўтобусе, плачем. Мужчына на першым сядзенні гучна сварыцца на жонку. Мол, якая ж ты дурніца, усе хоць нейкія рэчы ўзялі, а мы з табою 3-літровымі слоікамі загрузіліся. Жонка яго вырашыла, што калі на аўтобусе, дык па дарозе перадаць сваю маці пустыя слоікі для марынаду. Калі іх ляжалі вялізныя пузатыя авоські, мы всю дарогу на іх спатыкаліся. Гэтак яны з тымі слоікамі і прыехалі ў Кіев. Я спяваю ў царкоўным хору. Евангелие читаю. Хожу в церкву, бо тільки там говорять о вечном житті. Сутяшают человека. Больше нигде гэтых слов не почуешь. А гэтак хочется почуть. Мне часто снится сон, як мы идем с сыном по сонячной Припяти. Зараз гэта ўжо горад прывіт. А мы ідём і разглядаем ружы. У Прыпяці шмат ружаў, вялікія клумбы з ружамі. Я была такая молодая. Сын маленький. Кахала. А увесь страх забыла. Быццам была толькі глядачкай. З юнацтва я меў звычку усё записывать. Калі памёр Сталин, што рабілася на вуліцы, а што гаварылі людзі. І Чарнобыль я записываў з першых дзён, ведаў, што мінецца час, многае забудзецца, незваротна знікне. Так гэта і сталася. Мае сябры, яны былі у цэнтры падзей, фізікі, ядзершчыкі, забыліся, што тады адчувалі, пра што гаварылі са мною. А ў мяне
все записано. Тым днем я загадчык лабараторыі Інстытута ядзернай энергетыкі Акадэміі навук Беларусі. Прыехаў на працу, інстытут наш за горадам у лесе. Цудоўнае надвор'е, вясна. Расчыніў акно, паветра чыстае, свежае. Здзівіўся, чамусьці сёння не залятаюць сінічкі, якіх я прыкарміў за зіму, увешваючы за акном кавалачкі каўбасы. Знайшлі спажыву смачнейшую. А ў гэты час на нашым інстытуцкім рэактары паніка. Дазіметрычныя прыборы паказвалі рост актыўнасці. На паветраачышчальных фільтрах яна паднялася ў 200 разоў. Магутнасць дозы ля прахадной каля 3 мілірэнгенаў у гадзіну, а гэта вельмі сур'ёзна. Такая магутнасць дапускаецца як гранічная ў радыяцыйна небяспечных памяшканнях пры рабоце не больш чым 6 гадзін. Першае меркаванне. У актыўнай зоне разгерметызавалася абалонка аднаго з цеплавыпраменьваючых элементаў. Праверылі. Норма. А можа, перавозілі кантэйнер з радыёхімічнай лабараторыі і гэтак трасанулі па дарозе, што пашкодзілі ўнутраную абалонку, забрудзілі тэрыторыю, паспрабуй цяпер адмыць пляму на асфальце. Што ж здарылася? А тут яшчэ па ўнутраным радыё аб'явілі: супрацоўнікам не рэкамендуецца выходзіць з будынка. Між карпусамі стала бязлюдна. Ніводнага чалавека. Страшнавата. Нязвычна. Дазіметрысты праверылі мой кабінет. Свеціць стол, свеціць адзенне, сцены. Я падымаюся, у мяне нават жадання няма сесці ў крэсла. Памыў галаву пад ракавінай, паглядзеў на дазіметр. Эфект відавочны. Няўжо гэта ўсё-такі ў нас? ЧП ў нашым інстытуце. Уцечка? Як цяпер дэзактываваць аўтобусы, якія развозяць нас па горадзе? Супрацоўнікаў давядзецца паламаць галаву. Я вельмі ганарыўся нашым рэактарам. Я вывучыў яго да міліметра. Звонім на Ігналінскую, атамную, яна побач. У іх прыборы таксама крычаць, таксама паніка. Звонім у Чарнобыль. На станцыі не адказвае ніводны тэлефон. Пад абед высвятляецца, над усім Мінскам радыеактыўнае воблака. Мы вызначылі актыўнасць йодавая. Аварыя на нейкім рэактары. Першая рэакцыя – пазваніць дадому жонцы, папярэдзіць. Але ўсе нашы тэлефоны ў інстытуце праслухоўваюцца. О, гэты вечны цягам дзесяцігоддзяў заганяны ў нас страх. Але ж яны там нічога не ведаюць. Дачка пасля заняткаў у кансерваторыі гуляе з сяброўкамі па горадзе, есць мороженое. Пазваніць? Але могуць быць непрыемнасці. Не дапусціць да сакрэтных прац. Усё роўна не вытрымліваю, паднімаю трубку. Слухай мяне уважліва. Ты пра што? Голасна перапытала жонка. Цішэй, зачыні фортачкі. Усе прадукты ў цэлафанавыя мяшэчкі. Надзень гумавыя пальчаткі і пратры мокрай анучкай усё, што можна. Анучку таксама ў мяшэчак і схавай як мага далей. Развешаную на балконе бялізну зноў мыццё. Што у вас здарылася? Цішэй! Развядзі 2 кроплі йоду ў шклянцы вады, памый галаву. Што? Але я не даю жонцы дагаварыць, кладу трубку. Яна павінна зразумець. Сама супрацоўнік нашага інстытута. У 15 гадзін 30 хвілін высветлілі аварыя на чарнобыльскім рэактары. Увечары
Вяртаемся ў Мінск на службовым аўтобусе. Паўгадзіны, якія едзем, маўчым ці перамаўляемся пра пабочнае. Баімся. Баімся загаварыць у голас адзін з адным пра тое, што здарылася. У кожнага партбілет у кішэні. Перад дзвярыма кватэры ляжала мокрая анучка, значыць, жонка ўсё зразумела. Заходжу ў вітальню, скідаю сябе касцюм, сарочку, распранаюся да трусоў. Нечакана падкочваецца злосць. Да д'ябла гэтую сакрэтнасць, гэты страх. Бяру гарадскі тэлефон, даведнік, тэлефонныя кніжкі дачкі, жонкі, пачынаю ўсім запар званіць, што я супрацоўнік інстытута ядзернай энергетыкі, над Мінскам радыеактыўнае воблака. І далей пералічваю, што трэба зрабіць. Памыць галаву, зачыніць форткі, мокрую бялізну з балкона зноў мыццё, выпіць йоду, як яго правільна прымаць. Рэакцыя людзей? Дзякуй. Ні роспытаў, ні сполоху. Я думаю, што яны мне не верылі, ці не ў сілах былі ахапіць грандыёзнасць падзеі. Ніхто не спалохаўся. Рэакцыя здзіўляючая. Увечары звоніць мой сябра. Фізік-ядзершчык, доктар навук. Як бяспечна. З якою верою мы жылі. Толькі цяпер гэта разумееш. Ён звоніць і кажа, што хоча паехаць на майскія святы да жончыных бацькоў на Гомельшчыну. А тут же рукою падаць да Чарнобыля. Едзе з малымі дзецьмі. Выдатнае рашэнне. Я крычаў: ты звар'яцеў! Ты звар'яцеў! Гэта аб прафесіяналізме і пра нашу веру. Я крычаў, а ён, напэўна, не памятае, што я выратаваў ягоных дзяцей. Першыя дні адчуванні былі розныя. Але я памятаю два самыя моцныя пачуцці. Гэта пачуццё страху, пачуццё крыўды. Усё адбылося, а ніякай інфармацыі. Улада маўчыць, медыкі нічога не кажуць. У раёне чакалі указанняў з вобласці. У вобласці з Мінску, а ў Мінску ажно з самой Масквы. Доўгі-доўгі ланцужок. А ў канцы ўсё вырашала некалькі чалавек. Мы нават не ведалі, хто. Мы аказаліся безабароннымі. І калі я гэта зразумела, то я адчула моцнае ўзрушэнне. Чарнобыль расхіснуў бездань. Нешта такое незнаёмае. Нешта такое, што, мабыць, страшнейшае за Халакост, Асвенцым ці Калыму. Бо чалавек з сякерай і лукам, ці чалавек з гранатамётам і газавымі камерамі не змог бы забіць усіх. А вось чалавек з атамам... Але ж я не філосаф, не буду філасофстваваць. Лепей раскажу яшчэ раз пра тое, што памятаю.
паніка першых дзён. Нехта кінуўся ў аптэкі скупляць ёд, а нехта перастаў хадзіць на мясцовы рынок, дзе ўсё жыццё куплялі малако ды ялавічыну. А вось у маёй сям'і мы вырашылі ў гэтыя дні не эканоміць. Бралі дарагую каўбасу. Бо спадзяваліся, што яна ж з добрага мяса, калі дарагая. Але неўзабаве даведаліся, што менавіта ў дарагую каўбасу падмешвалі тое самае мяса. Маўляў, раз яна дарагая, так купляць будуць не шмат, ды спажываць паменей. Ну, вось так мы аказаліся безабароннымі. Але гэта вам ужо, канешне, ўсё вядома. Я пра іншае хацела б сказаць. Пра тое, што мы былі генерацыяй савецкай. Мае сябры, урачы ды настаўнікі, местная інтэлігенцыя. У нас быў свой гурток. Сабраліся мы ў мяне дома, п'ём каву. Сядзяць дзве закадычныя сяброўкі, адна з іх урач, і ў абедзвюх малыя дзеці. Ох, завтра поеду до бацькоў, завязу дзяцей. Раптам захварэюць, потым сабе ніколі гэтага не дару. Ой, у газетах пишут, что праз некалькі дзён обстановка будзе нормальной. Там наши войска, вертолеты, бронетехніка парадуе паведамі. Табе таксама раю, забяры дзяцей, завязі, схавай. Гэта не вайна, мы нават не разумеем, што адбываецца. Фанатычка, дзе твой матярынскі інстынкт, зрадніца? Чтоб с нами было, калі б кожны рабіў гэтак, як ты, а? Перамаглі б мы ў вайну. Ха! Спрачаліся дзве маладыя прыгожыя жанчыны, якія бязмежна любілі сваіх дзяцей. Штосьці паўтаралася, нібы нейкі знаёмы тэкст. І ва ўсіх, хто там быў, з'явілася трывога. Трывога дачакацца, пакуль скажуць, аб'явяць. Але ж яна ўрач, яна ведала боль. Уласных дзяцей не здольная абараніць. Вам нічога не пагражае, вы ўсё адно баецеся. Як мы ў гэтыя хвіліны яе ненавідзелі. Яна сапсавала нам вечар. І на наступны дзень яна паехала, а мы прыбралі сваіх дзяцей ды павялі на першамайскую дэманстрацыю. Это рисунок мальчишки нарисовал он на листке и подписал в уголке. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо. Мы маглі ісці, а маглі не ісці. У нас быў выбар, нас ніхто не прымушаў. Але ж мы палічылі па сваім абавязкам, як жа ж, у такі дзень, у такі час, ну, все павінны быць разам. Беглі ажно на вуліцу той натоўп. А на трыбуне ўсё ж такі стаялі сакратары райкома. І побач з першым сакратаром стаяла яго малая дачка. Яна стаяла так, каб яе ўсе бачылі. На ёй плашч і шапачка падсвяціла сонца, а на ім вайсковая плашч-палатка. Але ж яны стаялі. Я гэта памятаю. Всегда будет солнце, всегда будет небо, всегда будет мама, всегда. Я напісала гэтае пісьмо, каб засталася праўда тых дзён і тыя адчуванні. Ту першамайскую дэманстрацыю я не забуду. Дык што ж з намі адбылося? Што нам адкрылася? Я, мабыць, паўтаруся. Думаю, што з намі здарылася нешта такое, што далей нават за Освенцим, Колыму і Халакост.
час я разводзіўся з жонкай. Раптам прыходзяць, уручаюць позву і кажуць, што ўнізе ўжо чакае машына. Такі варанок спецыяльны, як у 37. Бралі начамі, з пасцелі цёпленькіх. Пасля гэтага схема перастала працаваць, бо жонкі не адчынялі дзвярэй, альбо хлусілі, што мужы ў камандзіроўцы, на курорце, у вёсцы, у бацькоў. Ім спрабавалі ўручыць позвы, яны не бралі. Пачалі хапаць людзей на рабоце, на вуліцы, у часе абедзенага перапынка ў заводскіх сталовых, як у 37. Я быў тады амаль ашалелы. Мне здрадзіла жонка. Усё астатняе выдавала глупствам. Сеў гэты варанок, вялі мяне двое ў цывільным, лез вайсковай выпраўкай. Шлі абапал, пэўна, баяліся, каб не ўцёк. Калі сеў у машыну, чамусьці прыгадаў амерыканскіх касманаўтаў, якія леталі на месяц. Адзін з іх пазней стаў свяшчэннікам, а другі нібыта звар'яцеў. Чытаў, што ім падалося, быццам там ёсць гарады, нейкія чалавечыя сляды. Мільганулі ў памяці абрыўкі газет. Нашы атамныя станцыі цалкам бяспечныя. Можна будаваць на Краснай плошчы. Больш бяспечныя, чым самавар. Ад мяне пайшла жонка. Я здольны быў думаць толькі пра гэта. Некалькі разоў спрабаваў парашыць сябе. Мы хадзілі ў адзін дзіцячы садок, вучыліся ў адной школцы, у адным інстытуце. Дай вас папярэджу, нічога цікавага. Нічога гераічнага для пісьменніцкага пяра. Былі думкі, што гэта не ваенны час. Чаму я павінен рызыкаваць, калі нехта будзе спаць з маёй жонкай? Чаму я, а не ён? Па праўдзе кажучы, я не бачыў там герояў. Вар'ятаў бачыў, якім начхаць на ўласнае жыццё. І ліхацтва хапала, але патрэбы не было. Мне таксама былі граматы, падзякі, але гэта таму, што мне не боязна было паміраць. Напляваць. Гэта было нават выйсцем. Пахавалі б з пашанаю і на казённы кошт. Там ты адразу трапляў у фантастычны свет, дзе спалучыліся канец свету і каменны век. А ва мне яшчэ ўсё абвострана, аголена. Жылі ў лесе, в палатках, за 20 кіламетраў ад рэактара. Партызанілі. Партызаны – гэта тыя, каго бяруць на вучэбныя войскі. Узрост ад 25 до 40 гадоў. З вышэйшай адукацыяй звычайна, часта сярэднетэхнічнай, я, да слова, настаўнік гісторыі. Замест аўтаматаў выдалі рыдлёўкі, перакопвалі сметнікавыя звалкі, гароды. Жанчыны ў вёсках глядзелі, хрысціліся. Мы ў пальчатках, рэспіратарах, маскалатах, смаліць сонца. Паяўляемся ў іхніх гародах, як чэрці. Яны не разумелі, навошта мы перакопваем іхнія грады, вырываем іх часнок, капусту, калі часнок, як часнок, капуста, як капуста. Ой, солдатики, что это, конец свету? У хаце печ паліцца, сала скверчыць. Дозиметр ставіш на печ, не печ, а маленькі рэактар. Сядайте, сядайте, хлопцы, за стол, 100 грамм знойдем, сядайте, рассказывайте. А што расказаць? Што? На самім рэактары пажарнікі тапталі мяккае паліва, яно свяцілася, а яны не ведалі, што гэта такое. Ці ўж нам ведаць? Ідзем аддзяленнем, на ўсіх адзін дозіметр, а ў розных месцах розны ўзровень. Адзін з нас працуе, дзе 2 рэнтгены, другі там, дзе 10. З аднаго боку беспраўе, як у зэкаў, а з другога страх. Але ў мне не было страху. Я глядзеў на ўсё збоку. На верталёце прыляцела група вучоных у гумавым спецадзенні, у ботах, засцерагальных акулярах, як на месяц. Ты кто? Я вучоны. Ах ты, вучоны. Паглядзіце на яго, як разадзеўся, замаскаваўся, а мы
Мяне ні аднойчы мільгала, што калі-небудзь вучоных будуць вылоўліваць, як у сярэднявеччы лавілі ўрачоў і тапіць. Я бачу чалавека, на вачах якога хавалі яго хату. Хавалі хаты, калодзежы, дрэвы, хавалі зямлю, зразалі, скручвалі і вялікімі пластамі. Да я вас папярэджу, нічога цікавага, нічога гераічнага. Вяртаемся позна вечарам, бо працавалі па 12 гадзін у суткі, без выхадных. На адпачынак толькі ноч, значыць, едзем на БТРы. Ідзе па пустой вёсцы чалавек бліжэй, малады хлопец нясе дыван на плячах. Непадалёк «Жигули». Тормозим. Багажник забит телевизорами и обрезанным телефоном. БТР разворачивается и тараном у гармоник, як бляшанка з-пад консервов. Ніхто слова не промовил. Хавали лес. Дрэвы пілавалі по 1,5 метра, упаковывали ў целлофан, заваливали в могилу. Ночи я не мог заснуть, я заплюшивал вочы. И нечто черное ворушится, переворачивается, як живое, живые пласты земли, с жуками, с пауками, червяками. Я их не ведал, як их зовут, просто жуки, пауки, мураши. Они маленькие, великие, желтые, черные, такие рознокольоровые. Кагосьці з паэтаў я чытаў, што жывёліны – гэта асобны народ. Я забіваў іх дзесяткамі, сотнямі, тысячамі, не ведаючы нават, як іх завуць. Знішаў іх хаціны, іхнія тайны, хаваў, закопваў магільнік. У Леоніда Андрэева, якого я вельмі люблю, ёсць прытча пра Лазара, які зазірнуў за рысу забароненага. Ён ужо чужы, ён ужо ніколі не будзе сваім сярод людзей, хоць яго Христос і ўваскрасіў. Можа, досыць? Я ведаю, вам цікава. Заўжды ўсім цікава, хто там не быў. А гэта быў все той же чалавечы свет. Нельга ўвесь час жыць у палоне страху. Чалавек не можа, мінаецца нейкі час, пачынаецца звычайна чалавечае жыццё. Мужчыны пілі гарэлку, гулялі ў карты, заліцаліся да жанчын, зачыналі дзяцей, шмат гаварылі пра грошы, але не за грошы там працавалі. Мала хто толькі за грошы. Працавалі таму, што трэба працаваць. І не задавалі пытанню, марылі пра павышэнне на службе, хітравалі, кралі. Спадзяваліся на абяцаныя льготы, атрымаць пазачарговую кватэру, выехаць з барака, уладкаваць дзіця ў дзіцячы садок, купіць машыну. Адзін з нас спалохаўся, баяўся вылазіць з палаткі. Спаў у гумавым касцюме. Баязлівец. Яго выключылі з парты. Ён крычаў: «Я хочу жыць!» Всё ўперамешку. Спатыкаў там жанчын, што добраахвотна прыехалі і рваліся, ім адмаўлялі, тлумачылі, што патрэбны шафёры, слесары, пажарнікі, але яны ехалі. Всё ўперамешку. Тысячы добраахвотнікаў і спецыяльны варанок, як у 37-м, які начамі пільнаваў запаснікоў. Студэнцкія атрады, грашовыя пераводы, фонд пацярпелых, сотні людзей, якія бясплатна прапаноўвалі кроў і касцявы мозг. І ў той жа момант усё можна было купіць за пляшку гарэлкі. Ганаровую грамоту, в отпуск, дадому. Адзін старшыня калгасу прывязе ў атрад да зіметрыстаў скрынку гарэлкі, каб ягоную вёску не запісвалі ў спіс на эвакуацыю. А другі аддае тую ж самую скрынку гарэлкі, каб яго калгас выселілі, бо яму ўжо трохпакаёўку ў Менску паабяцалі. Радыёзамеры ніхто не правяраў. Нармальны такі рускі хаос. Ну так і жывем. Штосьці спісвалі, прадавалі. З аднаго боку агідна,
А с другого боку, да идите вы к черту в болото! Прислали студентов. Такие молодые, пригожие. Яны вырывали у поля лебяду, зграбали сено. Некалькі пар было зусім маладеньких. Муж и жонка. Яны яшчэ за руки ходили. Это немагчыма было бачить. Штодня привозили газеты. Яны... Я читал только заголовок. Чорнобыль место подвигов! Трактор переможены! А жыццё працягваецца! Были у нас намполиты, проводили политгутарки, нам говорили, что мы повинны перамагчы. Кого? Атом, физику, космос? Перамога у нас же гэта не падзея, працэс. Жыццё, барацьба. Пераадоленне. Адсюль такая любоў да паводак, пажараў, стыхій. Патрэбна месца дзеяння, каб праявіць мужнасць і гераізм і устанавіць сцяг. Нам паліт чытаў заметкі ў газетах аб высокай свядомасці і дакладнай арганізаванасці, аб тым, што праз некалькі дзён пасля катастрофы над 4-м рэактарам ужо лунаў чырвоны сцяг. Палаў. Праз месяц яго зжэрла высокая радыацыя. Сцяг ізноў знялі. Праз месяц новы. Я ў думках спрабаваў уявіць, як салдаты падымаюцца на дах. Смяротнікі. Скажете, советское язычніцтва, ахвярапрынашэнне? Але ж справа ў тым, што калі б мне ў рукі таксама далі сцяг, я бы полез наверх. Чаму? Я не откажу. Мне тады не страшно было памерці. Жонка нават ніводнага пісьма не прыслала. За паўгода ніводнага пісьма. А хочете анекдот? Збег зняволены з турмы. Збег у 30-кіламетровую зону. Яго спаймалі, адвялі да дазіметрыстаў. Так свеціцца, што яго ні ў турму, ні ў шпіталь, ні да людзей. Чаго вы не смеецесь? Прыбыў я туды, калі птушкі сядзелі ў гнёздах, а з'язджаў, калі яблыкі ляжалі на снезе. Не ўсё мы паспелі пахаваць. Хавалі зямлю ў зямлі, з жукамі, з павукамі, з лічынкамі, з гэтым асобным народам, светам. Самае моцнае маё ўражанне адтуль пра іх. Нічога я вам не распавёў, абрыўкі. Таго ж Леаніда Андрэева ёсць апавяданне пра у ім жыхар Іерусаліма. Ён быў дома. І уздоўж яго дома вялі Хрыста, і ён бачыў усё і чуў. І Христос упаў, як нёс крыж, і пачаў крычаць. Але ў гэты час яго балеў зуб. Христос крычаў, ён не выходзіў на вуліцу, бо яго балеў зуб. Праз 2 дні, калі зуб перастаў балець, яму распавялі, што Христос уваскрэс. І ён падумаў, а я ж мог быць гэтага сведкам. Але ў мяне балеў зуб.
Першы страх быў раніцой у садзе на гародзе мы знаходзілі спруцінелых кратоў. Хто іх душыў? Звычайна яны на святло не вылазяць з-пад зямлі. Нешта іх гнала. Крыжам пабажуся. Сын звоніць Гомеля. Мама, а хрущи у вас летают? Крушоў няма. Нават лічынак штосьці не відаць, пахаваліся. А дождевики есть? Знойдзеш даждавіка, курыца радуецца. Іх няма. Першая прикмета. Где хрущоў и дождевиков няма, там моцная радиация. Што такое радыяцыя? Мама, гэта смерть такая! Угаворвайце тату з'язджаць! Мяне перабудзіце! Дык жа мы гарод не пасадзілі. Былі ўсе разумныя, ды хто б застаўся дурным. Гарыць, ну гарыць. Пажар гэта часовы. Ніхто па тым часе не баяўся. Атама не ведалі, крыжам пабажуся. А жылі пад бокам у атомнай станцыі. На прасткі 30 кіламетраў, а калі шашою 40. Радыя былі вельмі. Купіў білет і паехаў. Забеспячэнне іх маскоўскае. Кілбаса танная. Заўсёды мяса ў крамах. На выбар. Добры быў час. А цяпер адзін страх. Менціць, што жабы ды мошкі застануцца, а людзі не. Жыццё застанецца без людзей. Баюць казкі з прыказкай, а дурень, хто іх любіць. Але не бывае байкі без праўды. Старая ўжо гэта песня. Радыё включу, палохаюць і палохаюць нас радыяцыяй. А нам пры радыяцыі стала лепш жыць. Крыжам пабажуся. Ты паглядзі, прывезлі апельсіны, 3 гатункі кілбасы, калі ласка, у вёсцы. Мае ўнукі паўсвету аб'ехалі. Меншая дзяўчынка вярнулася з Францыі. Гэта ж некалі Наполеон адтуль наступаў. Бабуля, я бачила ананас. Другога внука, браціка яе, у Берлін на лечэнне бралі. Гэта туды, адкуда на нас Гітлер пёр, на танках. Новы свет цяпер. Усё па-іншаму. Радыяцыя гэта вінавата ці хто? А якая яна? Можа, у кіно ці паказвалі? Вы бачылі? Белая ці якая яна? Якога колеру? Адны кажуць, што без колеру і пахне, а другія, што яна чорная, як земля. А калі без колеру, то как Бог. Бог всюды, а ніхто не бачыць. Палохаюць, а яблыкі ў садзе вісяць, і ліст на дрэвах. Бульба ў полі. Я думаю, што ніякага Чарнобыля няма. Прыдумалі. Падманулі людзей. Сестра моя со сваім мужиком выехалі. Недалёка тут, за 20 кілометраў. 2 месяцы там пажылі, бяжыць да іх суседка. От вашей коровы радиация перелезла до моей. Корова з ног валится. Як яна пералезе, а? Ага. Так яна ж гэта радиация по поветру лётая, такая лятучая. Ага. Казкі з прыказкай. Але як падумаю, у кожнай хаце нехта памёр. А што я вам дадам? Трэба жыць. Больше нічога. А то яшчэ. Раней мы самі білі масла, смятану, ставілі тварог, сыр. Варылі малочную зацірку. Ці ядуць такое ў горадзе?
Заливаешь муку водою и перемешиваешь. Отрымливаются рваные кавалочки теста. Тогда ты их в кастрюлю скипнем. Поваришь и забеливаешь молоком. Мама моя показывала и вучила. И вы, дети, навучитесь гэтак. А я навучилася от своей мамы. Пили мы березовый и кляновый сок. Березовик и кляновик. Фасоль у стружках ставили у чыгунках в печь, кабу прела. Варили кисель с журавином. А у войну крапиву збирали, лебяду. С голоду пухли, але не помирали. Ягоды в лесе, грибы. А теперь такое жыццё, што все гэта парушылася. Думалася нам, што гэта непарушнае, што тое, што ў чыгунку кіпіць, вечнае. Ніколі б я не поверила, што яно памяняецца. Але ж яно так. Малако нельга, бабовые нельга, грибы, ягоды забараняюць. Мясо наказваюць вымочваць 3 гадзіны. Из бульбы 2 раза воду зливать, як варыш. Але з Богом биться не будешь. Трэба жить. А лохаюць, что и воду нашу не можно пить. Але як ты без воды? У кожному чалавеку вода есть. Нікога нема без воды. Воду і в камені знойдзеш. Ну гэта ж вода, можа яна вечная. Усё жыццё з яе. Каго спытаешься? Ніхто не скажа. А Богу моляцца. У його не питається, то треба жити. Конец мая, недзе праз месяц пасля аварыі, до нас пачалі паступаць прадукты з 30-кіламетровай зоны. Інстытут працаваў кругласутачна, як ваенны. В республике на той момент только у нас были профессионалы и специальная аппаратура. До нас привозили вантробы хатние и дикой живелы, проверяли молоко. Але ведаеце, гэта было не мясо. Гэта былі
радиоактивные отходы. В радиоактивной зоне вартовым методом пасвили статки. Пастухи проезжали и отъезжали, доярок привозили только на доение, молокозаводы робили планы, мы пробирали, але и молоко было не молоко, а радиоактивные отходы. Памятаете, сухі молочны порошок и бляшанки згушанага и концентраванага молока Рагачоўскага молокозавода? Ну, памятаете ж. Так вось, доўгі час мы іх выкарыстоўвалі на лекцыях як яскравы ўзор забруджанасці. А ў гэты час іх прадавалі ў магазинах. І раптам у продажы, ну, ведаеце, калі людзі бачылі, што малако з Рагачова яго не бралі і яно затарвалася, так вось раптам у продажы з'явіліся бляшанкі без этыкет. Слухайте, ну мяркую, што справа была не ў тым, быццам не хапала паперы. Людзей падманвалі. Падманвала дзяржава. Памятаю свой першы раз, калі паехаў у радыоактыўную зону. У лесе у 5, у 6 разоў фон вышэй, чым у полі ці на дарозе. Паўсюль радыоактыўная зона. А навокал, уявіце сабе, навокал працуюць трактары, сяляне капаюць свае гароды. Мы узялі на пробу шытавідку у дарослых і дзяцей у некалькіх вёсках. У 100, уявіце сабе, у 100, у 1000 разоў вышэй за дапушчальную дозу. У нас у групе была жанчына, радыёлаг. Так з ёй здарылася істэрыка, калі яна пазнала, што гэтым часам дзеці сядзяць на вуліцы ў пяску і гуляюць. Дарэчы, узялі на пробу грудное малако. Радыоактыўныя адходы. Працуюць магазины. Ну, вы, пэўна, ведаеце, як у нас у вёсках. Костюмы, сукенки, боты, и побач хлеб, колбаса, яйки. И продукты навык не накрытые целлофаном. Взяли на пробу колбасы, яйки, зрабили рентгеновские здымки. Это не продукты. Это радиоактивные отходы. Слухайте, мы пытались, клянусь вам, мы пытались увесь час, что рабіць, як быць. Ведаеце, что нам отказывали? Рабите замеры и глядите телевизор. Ну, а по телевизору тем часом Горбачев супокоивал. Товарищи, приняты неотложные меры. Нет поводов для беспокойства. Я верю. Я, инженер с 20-годовым стажем, який добре ведає закони фізики, верю.
І ведаю уже я, што адсюль трэба сысці ўсяму жывому, ну хоць куды-небудзь сысці, хоць на некаторы час. Але мы рабілі замеры і глядзелі тэлевізор. Мы привыкли верить. Я з пасляваеннага пакалення, якое вырасла на гэтай веры. Адкуль вера? Мы перамаглі. Мы перамаглі ў той жудаснай вайне. Увесь свет схіляўся перад намі. Ну гэта ж было. У кардыльерах на скале высечана імя Сталін. Што гэта? Гэта сімвал. Сімвал вялікай краіны. Вось вам і адказ на пытанне, чаму мы ведалі і маўчалі. Чаму не выходзілі на плошчу, не крычалі. Мы дакладвалі, пісалі тлумачальныя запіскі. А пакорна падпарадкоўваліся загадам, таму што партыйная дысцыпліна, а я камуніст. Не памятаю, чтоб хто-небудзь ад нас адмовіўся ад камандыроўкі ў зону. Не з таго, каб пакласці партбілет на стол. Не, з веры. Па-першае, веру ў тое, што мы жывем прыгожа, шчасліва, што чалавек у нас перш за ўсё гэта мера ўсіх рэчаў. Крашэнне гэтай веры пасля прыводзіла да інфарктаў, самазабойстваў, кулі ў сэрцы, як у прафесара Лягасова. Таму што, калі траціш веру, калі застаешся без веры, ты ўжо не ўдзельнік. Ты ўжо саўдзельнік. І табе няма ніякага апраўдання. Я так сабе гэта бачу. Даруйце, калі можаце. Чым я малюся? Спытайце ў мяне, аб чым я малюся? Не ў царкве малюся, сама сабе. Я хочу кахаць. Я кахаю. Я малюся за сваё каханне. А мне вспамінаць. Можа, трэба на ўсялякі выпадак адштурхнуць ад сябе, адсунуць. Я такіх кніг не чытала, у кіно не бачыла. У кіно я бачыла вайну. Мае бабуля і дзед
Успамінаюць, што ў іх не было дзяцінства. Была вайна. Іхняе дзяцінства вайна. А маё Чарнобыль. Я адтуль. Вось вы пішаце, але ніводная кніга не дапамагла мне, не вытлумачыла. Ні тэатр, ні кіно. Я разбіраюся ў гэтым сама, без іх. Мы ўсё перажываем самі. Мы не ведаем, што з гэтым рабіць. Розумам я гэта разумець не магу. Асабліва разгубілася моя мама. Яна выкладае ў школе рускую мову і літаратуру. Заўсёды вучыла мяне жыць па кніжках. І раптам вось такіх кніжак проста няма. І мама разгубілася. Без кніжак яна жыць не ўмее. Без Чэхава і Таўстога. Успамінаць? Я хачу і не хачу успамінаць. Калі вучоныя нічога не ведаюць, калі пісьменнікі нічога не ведаюць, тады мы ім дапаможам сваім жыццём і смерцю. Так лічыць моя мама. А я хацела пра гэта не думаць. Я хачу быць шчаслівай. Чаму я не магу быць шчаслівай? Жылі мы у Прыпяці, побач з атамнай станцыяй. Я там нарадзілася і вырасла. Гэта такі вялікі панэльны дом, 5-й паверх, вокны на станцыі. І вось 26 красавіка. Гэта былі 2 дні, апошнія 2 дні в нашым горадзе. Яго больш няма. Тое, што засталося, ўжо не наш горад. Тым днём сусед з біноклем сядзеў на балконе, назіраў за пажарам. Ну а мы, дзяўчынкі, хлопчыкі, мы на веласіпедах лёталі на станцыю. А ў каго веласіпедаў не было, тыя нам зайздросцілі. І ніхто не сварыўся, ніхто. Ні бацькі, ні настаўнікі. Да абеду на беразе ракі не стала рыбакоў, яны вярнуліся чорныя. Гэтак за месяц у Сочы не загарыш. Такі ядзерны загар. Дым над станцыяй стаяў не жоўты, не чорны, блакітны. Але на нас ніхто не сварыўся. Выхаванне, пэўна, такое, што небяспека магла быць толькі ваенным. Там выбух злева, выбух справа. А тут звычайны пажар, звычайныя пажарныя. Хлопчукі жартавалі. Выстройвайцеся у доўгія шэрэнгі на могілкі. Хто вышэйшы, той памрэ першы. Ну, а я маленькая. Я не памятаю страха, я памятаю шмат дзіўных рэчаў. Сяброўка расказвала, як яны са сваёй мамай ноччу закопвалі ў двары грошы і залатыя рэчы, баяліся, што забудуць тое месца. Маёй бабулі, калі яе праводзілі на пенсію, падарылі тульскі самавар. Яна чамусьці больш за ўсё непакоілася пра гэты самавар і дзедаву медалі. Ну і пра старую швейную машынку Зінгер. Нас эвакуировали. Гэтае слово эвакуацыя прынёс з працы мой тата. Мы выязджаем у эвакуацыю. Як у ваенных кніжках. Ужо селі ў аўтобус, а тата прыгадвае, што нешта забыўся. Бяжыць дадому, вяртаецца з 2 новымі сарочкамі на вешалцы. Это было дзіўна бачыць. У салдат быў незямны выгляд. Яны хадзілі па вуліцах у белых маскировачных халатах і масках. Што з намі будзе? Чаму вы ў нас пытаецеся? Вунь там белыя волкі стаяць, там начальство. Едем в аўтобусах. А небо блакітнае-блакітнае. Куды мы едем? У сумках і авоськах велікодныя пірагі, фарбаваныя яйкі. Калі гэта вайна, дык я яе ў кніжках інакш прадстаўляла. Выбух злева, выбух справа, бамбёжка. Ехалі мы марудна. Замінала жывёла. Па дарогах гналі кароў, коней.
Пахло таким пылом и молоком. Водители матюкались, кричали на пастухов. Чому ви по дорозі гоніте? Твою мать! Радіоактивний пил подимаєте. По лугу б гнали. По полі. Ты его отказ так само матом оправдывайся, что шкода топтать зеленое жито и траву. Бо ніхто з нас не верует, что мы уже николи не вернемся. Старые жанчины не плакали. Плакали молодые. Плакала моя мама. Приехали в Минск, але место у цягніку мы купили у праводницы за тройную цену. Яна усім принесла чай, а нам сказала: Ну, давайте свои кобочки ці шклянки. до нас одразу не дійшло. Шклянок ці що не хапає. З Чорнобиля. Так. Нас боятся. Все яны боком. Детей не пускают, как бегали мимо. Приехали в Минск до маминой сябровки. Маме моей дагэтуль соромно, что мы у своей брудной вопратцы обутку уночы увалились в чужую кватэру. Але нас приняли, накормили, шкодовали. А зайшли суседи, у вас гости, а откуль? З Чорнобиля. І яны таксама бокам. Праз месяц бацькам дазволілі з'ездзіць і паглядзець кватэру. Адтуль яны забралі цёплую коўдру, мае асенняе паліто і поўны збор пісьмаў Чэхава. Мамін самы любимый. Бабуля, нашая бабуля, дацяміць не могла, чаму не ўзялі пару слоікаў клубнічнага варэння, якое я так любіла. Я ношу слоік з накрыўкамі. А на коўдры выявілі пляму. Мама ўсё нешта мыла, чысціла, нічога не дапамагло. Здалі ў хімчыстку. А яна свяцілася, гэтая пляма, пакуль не выразалі нажніцы. І вось усё знаёмае. Коўдра, паліто. А я не могла ўжо спаць пад этой коўдраю, надзець гэтае паліто. У нас не было грошай купіць новае, але я не могла. Я ненавидела гэтыя рэчы, гэтае паліто. Ведаеце, вось, разумееце, не баялася, а ненавидела. Усё гэта можа мяне забіць. Пачуццё варожасці. Не магу разумець гэта розумам. Усюду гаварылі пра аварыю дома, ў школе, ў аўтобусе, на вуліцы. Параўноўвалі з Хірасімай. Але ніхто не верыў. А як паверыць у тое, што не падуладнае розуму? Як ты не стараешься, не намагаешься зразумець, ўсё роўна незразумела. Я памятаю, мы ад'язджаем, а неба, яно ж блакітнае. Бабуля. На новым месцы яна не прыжылася. Сумавала, перад смерцю папрасіла: хачу шчаўя. А шчаўю некалькі гадоў есці не дазвалялі. Яно больш за ўсё набірае радыяцыю. Хаваць мы яе павезлі ў родную вёску Дуброўнікі. Там ужо была зона, агароджаная калючым дротам, стаялі салдаты з аўтаматамі. За дрот пусцілі толькі дарослых. Тату, маму, сваякоў. Мяне не пусцілі. Дзецям нельга. Я зразумела, што ніколі не змагу адведаць бабулю. Зразумела. А дзе пра гэта можна пачытаць? Дзе гэта калі-небудзь было? Мама тады прызналася: ты ведаеш, я ненавіжу кветкі і дрэвы. І спалохалася самой сабе. На могілках, на траве паслалі абрус, паставілі закусь, гарэлку. А салдаты памералі дазіметра і ўсё выкінулі.
Ну, трава, кветкі, все шчолкала. Вось шчолкала. Куды мы адвезлі нашу пагулю? А яшчэ я баюся кахаць. У мяне ёсць жаніх. Мы занеслі заяву ў ЗАГС. Вы чулі што-небудзь пра хірасімскіх хікабусі? Ну, тых, хто выжыў пасля Хірасімы. Яны могуць разлічваць на шлюбы толькі адно з адным, паміж сабой. У нас пра гэта не пішуць, пра гэта не гавораць. А мы ёсць, вот, мы ёсць чарнобыльскія хікабусі. Ён правёў мяне ў дом, пазнаёміў з сваёй мамай. Ой, яго добрая мама працуе на заводзе эканамістам. Такая грамадская работница, ходзіць на ўсе антикамуністычныя мітынгі. Вось гэтая добрая мама, як даведалася, што я з чарнобыльскай сям'і, з пераселенцаў, здзівілася. Любочка, ну хіба ви зможете нарадзіць, а? А у нас заява ў ЗАГСе, ён упрошвае, я сыйду з дома, здымем кватэру. А ў мяне в ушах: Любочка, для некаторых існуе грэх дзетараджэння. Грэх кахаць. А да яго у мяне быў другі хлопец, мастак. Мы таксама хацелі пабрацца, і ўсё было добра да аднаго выпадку. Я зайшла да яго ў майстэрню і пачула, як ён крычаў па тэлефоне. Як табе пашанцавала? Звычайна такі спакойны, нават флегматычны. Ні аднаго клічніка ў гаворцы. І раптам, а што аказваецца? Яго сябра жыве ў студэнцкім інтэрнаце. Зазірнуў у суседні пакой, а там дзяўчына вісіць. Зачапілася за фортку і на панчосе. Яго сябра здымаў яе. Вымаў з пятлі. А гэты аж захлёбваўся, дрыжэў. Ты уявіць сабе не можаш, што ён убачыў, што перажыў. Ён нёс яе на руках, дакранаўся да твару, а ў яе белая пена на вуснах. Едзем! Едзем, можа, яшчэ паспеем! Пра мёртвую дзяўчыну ён не гаварыў. Нават ні разу не пашкадаваў яе. Я мог толькі убачыць і запомніць, каб потым намаляваць. І я тут жа ўспомніла, як ён мяне распытваў, якога колеру быў пажар на станцыі, ці бачыла я расстраляных катоў, сабак, як яны ляжалі па вуліцах, як плакалі людзі. Бачыла ли я, як людзі паміраюць. Пасля таго выпадку я не магла больш быць з ім, адказваць. Не ведаю, ці захацела б я з вамі яшчэ раз спаткацца. Мне здаецца, вы разглядваеце мяне як ён. Проста назіраеце, запамінаеце, быццам нейкі эксперымент. Не магу вызваліцца ад гэтага адчування. Мне ўжо і не вызваліцца ад яго. А вы не ведаеце, на каго тут падае грэх? Грэх дзетанараджэння. Я раней такіх слоў не чула.
дзяўчынка. Яна не такая, як усе. Вот яна падрасце, і яна спытаецца, чаму я не такая? Як яна нарадзілася? Гэта было не дзіцятка, а жывы мяшэчак, зашыты з усіх бакоў. Ніводнай шчылінкі, толькі вочкі расплюснуты. У медыцынскай картачцы напісана: дзяўчынка, народжаная з множнай комплекснай паталогіяй. Аплазія ануса, аплазія похвы, аплазія левай ныркі. Гэтак яно гучыць на навуковай мове. А на звычайнай ні піскі, ні попкі, адна нырка. Я несла яе на другі дзень на аперацыю, на другі дзенёк яе жыцця. Яна расплюшчыла вочкі, быццам і усміхнулася. А я спачатку падумала, што яна хоча заплакаць. А яна мне усміхнулася. Господи. Такія, як яны, не жывуць. Такія адразу паміраюць. Яна не памёрла, бо я яе люблю. За 4 гады 4 аперацыі. Гэта адзінае дзіця ў Беларусі, якое выжыла з такой комплекснай паталогіяй. Я яе вельмі люблю. Я нікога больш не змагу радзіць. Не рашуся. Вярнулася з радома. Муж пацалуе ўначы, а я ўся дрыжу. А мне нельга. Грэх, страх. Чула, як урачы між сабою размаўлялі. Дзяўчынка не ў сарочцы нарадзілася, а ў панцыры. Паказаць па тэлевізору ніводнай аб маці не ражала. Гэтак яны пра нашу дзяўчынку. Ну як нам пасля гэтага з любошчымі тымі? Хадзіла ў царкву, распавяла бацюшку, ён кажа, што трэба адмоліваць свае грахі. Але ў нашым родзе ніхто нікога не забіў. У чым я вінаватая? Спачатку наш пасёлак хацелі эвакуіраваць, а пасля выкраслілі са спісу. Не хапіла у дзяржавы грошай. А я ў гэты час пакахала, выйшла замуж. Я не ведала, што нам тут не можна кахацца. Шмат гадоў назад моя бабуля чытала ў Бібліі, што надыдзе на зямлі час, калі ўсяго будзе ў дастатку. Усё будзе цвісці, пладаносіць, у рэках стане поўна рыбы, у лясах звера, але пакарыстацца гэтым чалавек не зможа. Ён не зможа нарадзіць на сябе падобнага, прадоўжыць несмяротнасць. Я слухала старыя прароцтва як жахлівую казку. Не веру. Раскажыце ўсім пра маю дзяўчынку. Напішыце. У 4 гады яна спявае, танцуе, чытае на памяць вершыкі. У яе нармальнае разумовае развіццё. Яна нічым не адрозніваецца ад іншых дзяцей. У яе толькі іншыя гульні. Яна не гуляе ў краму, ў школу. Яна гуляе з лялькамі ў бальніцу. Робіць ім уколы, ставіць градуснік, прызначае кропельніцу. Лялька памірае, пакрывае яе белай прасціной. 4 гады мы з ёй жывём у бальніцы, і яе нельга пакінуць там адну, і яна не ведае, што жыць трэба дома. Калі забірае яе на месяц-два дадому, пытаецца: а мы хутка вернемся ў бальніцу? Там яе сябры. Яны там жывуць, растуць. Ёй зрабілі похву. Фармуюць похву. Пасля апошняй аперацыі цалкам спынілася мочаспусканне. Катэтар уставіць не ўдалося, трэба яшчэ некалькі аперацый. Але далей раяць аперироваться за мяжою. А дзе нам узяць десяткі тысяч долараў, калі муж атрымлівае $120 ў месяц? Адзін прафесар па сакрэце плануе: з такой паталогіяй ваше дзіця ўяўляе вялікую цікавасць для навукі. Пішыце ў замежнай клінікі, іх павінна гэта зацікавіць. Я пішу. Я пішу, што кожныя паўгадзіны трэба выціскаць мачу рукамі. Мача выходзіць праз кропкавыя адтуліны ў вобласці похвы. Калі гэтага не рабіць, адмовіць адзіная нырка.
Дзе яшчэ ў свеце ёсць дзіця, якому кожныя паўгадзіны трэба выціскаць мачу рукамі? І колькі гэта можна вытрываць? Ніхто не ведае удзеяння малых доз радыяцыі на чалавека, на дзіцячы арганізм. Возьміце маю дзяўчынку. Хай для вопытаў. Я не хочу, каб яна памёрла. Я згодная, каб моя дзяўчынка стала паддоследнай жабкай, паддоследным трусиком. Толькі б яна выжила. Десятки листов написала. О, Господи. Пакуль што яна не разумее, але калі-небудзь спытаецца ў нас, чаму я не такая, як усе? Чаму яе не зможа пакахаць мужчына? Чаму ёй нельга нарадзіць дзіцятка? Чаму яе ніколі не будзе таго, што адбываецца ў матылька, у птушкі, ува всех, але толькі не ў яе. Я хацела. Я павінна была даказаць, каб я хацела атрымаць дакументы, каб яна вырасла і даведалася. Гэта не мы з мужам вінаватыя, не нашы каханні. 4 гады воевала. З урачамі, з чыноўнікамі. Стукалася ў высокія кабінеты, толькі праз 4 гады мне выдалі медыцынскую даведку, якая пацвярджае сувязь іанізуючай радыяцыі малых дозаў з яе страшэннай паталогіяй. Мне адмаўлялі 4 гады, мне ўсё казалі. Ваша дзяўчынка інвалід дзяцінства. Які ж яна інвалід дзяцінства? Яна інвалід Чарнобыля. У нас інструкцыя, такія выпадкі. Мы пакуль што павінны ацэньваць гэта як агульнае захворванне. Вось праз 20-30 гадоў, калі назапасіцца банк чарнобыльскіх дадзеных, пачнем звязваць хваробу з іанізуючай радыяцыяй. А пакуль медыцыне і навуцы пра гэта мала што вядома. Я не магу чакаць 20-30 гадоў. Хацела падаць на іх суд, на дзяржаву. Мяне называлі вар'яткай, смяяліся, маўлялі, такія дзеці нараджаліся ў старажытнай Грэцыі. Адзін чыноўнік крычаў: чарнобыльскіх льгот захацела, чарнобыльскіх грошай. Як я не страціла прытомнасці ў яго кабінеце. Яны не маглі зразумець аднаго, не хацелі. Мне трэба было ведаць, што гэта не мы з мужам вінаваты, не наша каханне. Гэта дзяўчынка расце. Усё роўна дзяўчынка. Не хачу, каб назвалі яе прозвішча, нават суседзі нашы на адной лесвічнай пляцоўцы ўсяго не ведаюць. Апраную сукеначку, запляту коску. Кацечка ваша такая прыгожая, гавараць яны мне. А сама я гэтак дзіўна гляджу на цяжарных жанчын, як быццам здалёк. З-за вугла дома не гляджу, а падглядаю. Во мне сумесь розных пачуццяў. Здзіўлення і жаху, зайздрасці і радасці, нейкай нават помслівасці. Неяк спаймала себе на думцы, што з тым жа пачуццём гляджу на шчэную суседскую сучку, на бусліху ў гнездзе. Моя дзяўчынка. Мама, калі я нараджу дзіця калеку, я ўсё роўна буду яго любіць. Уявіце сабе, яна вучыцца ў 10 класе, а ў яе ўжо такія думкі. Яе сяброўкі, яны ўсе пра гэта думаюць. Ведаеце, у нашых знаёмых нарадзілася дзіця, першаніц, чакалі яго, такая прыгожая, маладая пара.
детенок рот до ушей, а вушек нема. Я не хожу до іх, не наведваюся, як раней, а дочка не, да забежит туды, яна ці то приглядывается, ці то примерваецца. Могли б з'ехаць адсюля, а лишь подумали з мужем и вырашили, что застанемся. Мы все тут чорнобыльцы. Не палохаемся один одного, калі хто пачастуе яблыкам ці гурком са свайго города, то бярэм. Не кладем так срамліва ў кішэньку, каб потым выкінуць. Мы усе тут аднаго лёсу. А ўсюды, ў любым іншым месцы мы чужыя, пракажоныя. Усе прывыклі да словаў чарнобыльцы, чарнобыльскія дзеці, чарнобыльскія перасяленцы. Але вы нічога пра нас не ведаеце. Вы все баіцеся нас. Напэўна, калі б нас адсюль не выпускали, ведаеце, так поставили усюды милицейские кордоны, многие бы з вас супакоіліся, так? І не кажыце іншае. Не пераконвайце, я гэта перажила. Ведаеце, у першыя дні ухапіла дачку і паехала ў Мінск да сястры. Моя сестра она не пустила нас у хату, у яе было малое дзіця, яна кормила грудьми, и ось мы ночевали на вокзале. Тады вар'яцкие думки приходили в голову, что робить, куда нам ехать. Ці лепш руки на себя накласти. Тады многие уявили себе некие страшенные хворобы неимоверные, а я врач. Уявите себе, что было у головах іншых. Я гляжу на наших детей, куды б яны не поехали. Яны адчуваюць себя чужими сярод своих ровесников. У пионерском лагере, где моя дочка 1 год отпочивала, да ей боялись докрануться. Чорнобыльский вожик, чорнобыльский светлячок, яна у темени светится. Закликали на двор, каб поглядеть, светится, тень не светится. Светлячок? Вы скажете, война, военное поколение. Да яно счастливое. Яны перемогли. Гэта дало им, ведаеце, такую могутную энергию. Яны хотели жить, яны хотели учиться, яны хотели нараджать. А мы всего боимся. Боимся за детей, боимся за внуков, яких яшчэ няма. Их яшчэ няма, а мы уже боимся. Люди менее усмехаются, не спевают, як ранее спевали на святы. Не только ландшафт меняется, як калі замест полёў вырастаюць лясы, хмызнякі, але і нацыянальны характар меняется, бо ўсіх дэпрэсія, адчуванне асуджанасці. Чорнобыль, ведаеце, Чорнобыль сімвал, метафора. Наш быт и наш лад мыслення. Іншым часам думаю, что лепей бы вы про нас не писали. Тады, можа, нас менш бояліся б. Не кажуць жа ў хаце хворага на рак пра яго страшную хваробу. А ў камеры пажыццёвага зняволення ніхто не ўспамінае пра тэрмін. Могутный Боже, влада
тихой и вечной.